Добрый вечер, шановні телеглядачі. Ми раді знову зустрітися з вами у телекав'ярні «Вечірній вітер». Всім добрий вечір, Серджук, як завжди, рада тебе бачити. Це взаємно, як завжди. Ну ось я тільки прибрав у шафу свою зимову вопратку, а ти навіть сьогодні зі своїм прийшов. Я завжди рихтуюся загодя. Тому що, Іван, ти ж ведаєш, що зима у нас приходить, надходить раптовно. Не бывает такое, да, что поглядел там некий прогноз на дворе и там все зрозуміло. Такого не бывает у нас. Тому треба вже рихтуватися на год уперед. Ну, ти ж ведаєш, як це все робиться? Ні. Але хочеш доведатися? Навіть не уявляю, хочу доведатися і що вже будемо томити. І потім гэтым заробляти. Тому що зима у нас, да, вельми довга, і заробляти можна довго. Ось про гэта сьогодні і пойдзе розмова. Да? Ну, я думаю, що тут не тільки будуть зимові речі, а будемо займатися ті валенням, це так само висвітлим, як це правильно називається. Будемо починати? Конечно. Я ще раз добрий вечір, шановні телеглядачі. І, як ви вже бачите, у нас на столі тут пригожі всякі речі лежать. І пригожі гості в нашій студії – це Ольга Веремеєнко, ремесниця. І ремесниця не з Вітебську, а приїхала до нас аж з Городні. Так? Так. Аж з Городні, але ми ведаємо, що Ольга у Городні не так давно живе, а сама вона з Ворши. Тому наша землячка. Ну, але все ж таки, з Городні шлях був довгий. Ось, Ольга, ви покуль їхали з Городні, уже нечто придумали, некий новий вироб, новий твор, що приїдете і будете потім уже дома робити? Ну, по-перше, покуль я ехала с Городни, конечно, думала об вашей передаче, и новый выроб не придумала, потому что у меня есть замовы, які я буду робити, коли приеду, покуль тут у вас покатаюся, з вами порозмовляю, тому до нового поки що ні. Буду робити те, що мені замовили. А замовляють, скажіть, будь ласка, ну ось, як ми з Іваном починали, уже ж зима, ну, на календарі докладна весна, да? А зима ж, яна вже хутка, але все ж таки є і весна, і літо, і осінь. Наколькі гэтыя рэчы яны сезонныя? Ці можна сказаць, што яны зімовыя? Што ўсё ж такі гэта воўна, ну, гэта ж цёплая? Ну, па-перше, конечно, можна сказаць, што гэтыя рэчы зімовыя, але вось, напрыклад, гэты шалік. Бачыце, ён таксама тут ёсць і воўна. Але назваць гэтую рэч зімовай, канешне, ну, яксьці складана, але яна і грэе. І воўна, гэта такая... Яна ж обладае такими свойствами, что яна може пропускае і влагу, і воду, і свет, і цяпло, і таму ёй і не холодна, не жарка. Гэта натуральнае. І зімова воду ў сэнсе, то толькі накінуў шалік, ён адразу намок? Не. То бок, калі вы ж дыхаеце, ваше цело дыхае, так само, нешта выдзяляе. Ну, што я вам тут буду распавядаць? Так. І таксама нейкую ваду. Ну, таму яно пропускае туды, назад, і яно будзе такім лёгкім, калі гэта будзе летні. Можна зваляць шоўкам, можна зваляць хлопкам, можна зваляць сальном, крышачку там упрыгожыць. І гэта будзе летняе. Можна зваляць цёплае, тоўстае, гэта будзе зімняе. Напрыклад, даже вось тапці. У іх не будзе жарка і летом, бо яны пропускаюць воздух. І ногі у вас не будуць, і не будзе жарка, яны будуць дыхаць. Гэта, я разумею, як у Азіі вось халаты гэтыя накідаюць у спякоту, так? Ну, вы ж бачылі авечку, так? Бачылі? Ну, конечно. Ну, конечно. Яна ж у яе поўсціка доўгая. Ці жалілася на вам, што і жарка ўлетась? Ну, не. Не, я таксама думаю. В такім стане я не быў, калі размаўляць з авечкамі. Таму усе жывёліны, яны ж у поўсці, но ім не жарка. Яны дыхаюць, это натуральна. Яшчэ, што мне падабаецца ў воўне, што гэта экалагічна і з року жывёліныя. Мы авечку пастрыглі, так? Забралі ў яе поўсць, нам на воўну валяць што-нибудь. Яна пабегла з палёгкай, паела травы, там пагуляла, і я ў яе яшчэ поўсць нарасла, так? То бок яна жывая застаецца. З ёй нічога не робіцца. І, прабачце, колькі разоў так можна стрыгчы? Ну, ведаеце, я, канешне, не аўцавод, але разы два дакладна можна. Но яшчэ
такое, что у нас... І потім все. Ну, який потім все? І за сезон 2 рази. За сезон. А так, я много, я не ведаю, колькі там. Ну, треба таке цікаве питання, треба мені поглядіти на конт этого, колькі вона там живе. Так само гэта. питання, ці подобається гэта, ці даспадобы бедная вешца гэта вось. Я думаю, что процедура. подобається, она так не жалилась ніколи. Я так гляжу, бачила їх, як постригали в інтернеті, вони такі задоволені овечки, такі з пальовкою вибігають. Може, і незручно їм там, що їх там, якщо там, може, де-хто ушипне, а так вони такі задоволені. А ви Бо вона живая. А вы ніколі не выходзілі да іх вось у гэтых беларускіх угах, каб яны бачылі, што Не, вы яны зрабілі з іх? занадто далёка ад нас знаходзяцца, бо нашыя родныя авечкі на гэта нам не падыходзяць. З іх можа які только дыванік напоўзваляць, бо тоўстая поўсць у іх, вона тоўстая атрымліваецца. Ну, гэта крыўдна. Зна- Аўстралійскі мерынос нам толькі падыходзіць, ведаеце? Ох, як. Ну гэта крыўдна Так. вельмі прызвычайна. Конечно, Нашим можа... овечкам докладно, тому що термін життя у їх скорочається. Так, таму вось такое. Мгм. Добра, а распавядзіце, калі ласка, яшчэ ж ёсць, ну, наколькі я ведаю, я не дасведчаны ў гэтай галіне, так? Гэта можна назваць дэкаратыўна-прыкладным мастацтвам? Можна. Ну, бачыце, гэта вось, хочаш табе брош ці заколка на валасы, так? Вось табе, хварсі сабе. Хочаш тут зачапі таксама. Сяржук, аднолькавая з той, што ты заказваў на Алиэкспрэс. Такая ж самая. Ну, вы мяне абражаеце. Зараз іду. Алиэкспрэс параўналі. Вось гэты Алиэкспрэсы сапсуюць густ нам. Таму нека Алиэкспрэс. Вось, напрыклад, мыла-рахотка. Ну, памацайце. Мыла-рахотка. Малому дзіцё у ванну, ён з ім балуецца, мыла ёсць, А, і так яно тут не... мыльца Так, там ўнутры. заваляна мыльца. Сувенір такі вось. І Вось, можна ім вось там... Конечно, помачыць у ваду гарячую, яно будзе мыліцца. Ну, Цікава. цікава. А распавядзіце, калі ласка, яно ж ёсць, яно падзяляецца на сухое, Так, мокрае. Валенне, яно ёсць і сухое, мокрае. Сухое валенне, яно фільцаванне по-другому называюць, фільцаванне, так, з дапамогай іголак вострых. Ну, не взяла з сабой іголкі вам паказаць. Я толькі з дапамогай сухого валення раблю вось гэтае упрыгожванне тапцей. Вось гэта набіваецца по-сухому. Так, а так робяцца цацкі. Ну, гэта вельмі цяжкі працэс, но дакладна не для мяне, бо я гэта рабіць не буду. Складана ці просто, ну, ці не падабаецца і больш мне не больш вельмі цягне? падабаецца і больш часу займае. Таксама. Ну, мне не вельмі падабаецца. Мне больш падабаецца па-мокраму. А па-мокраму гэта калі раскладаеш воўну, вось, напрыклад, у нас воўна ёсць, такая, яе раскладаеш такім чынам. Вось так. Вось яны складнікі гэтай аўстралійскай авечкі. Так, ну гэта не аўстралійская, гэта трошку патаўсцейшая, это каб бачна было. Это 18-20 мікрон здесь, это такая падыходзіць для брошачак валяць, можна рукавіцы зваляць, ну хто-то ў тапсці. Аўстралійская таннейшая, 18-16 мікрон. Потым гэта раскладаецца, гаряченькай вадзічкай паліваецца, і мылка дадаецца. Можа быць і жидкае мыло, можа нейкі раствор мыйны, і паціху-паціху пакрываецца гэта ці сеткай, ці плёнкай, і паціху-паціху пачынае працірацца. І яно пачынае звальваецца, бо мы ведаем, што валасінкі, яны маюць лускаватую паверхню такую, і яна пад удзелам вады і мыла, яны лускавінкі вот так расчыняюцца, як пальма, ведаеце? А потым, калі треш-треш, яны паціхоньку скрапляюцца, і звальваецца, это адзінае валакно, якое звальваецца, мае такое свойство. Мы атрымоўваем тады валакно. Вось і у нас атрымоўваюцца такія вось цудоўныя рэчы. Ну, давайте пакажам. Гэта... Ой. Гэта, так, это такі бактус. Бактус, это таксама бактус. Бактус. А гэта куды трэба? На што? На горло. Гэта жанчыне трэба. Пакажыце. Паказаць, так? Вось так трэба. О. Вось так. Калор крыху не мой, але так прыгожа. Так, таксама вось такой можа быць. Таксама. Так. Таксама такое можа быць. А тут такія нейкія ўставачкі яшчэ зробленыя. Так, это натуральны шоўк.
Яно ўсё упрыгожваецца. Тут таксама ёсць валокны, якія вось тут віскоза, напрыклад, блішчыць, бачыце? Вось тут вот Покажите. лён, вы бачыце? О, лён бачу. Лён. А вось гэта віскоза, вось яно светленькае. Сінтэтыка? Бачыце? Віскоза гэта не сінтэтика, прабачце, гэта Ой. іскусственное волокно, гэта не сінтэтика, не. А. Ну, я Ну, думал, ближе- что... Бліжэй да натуральнага. Мгм. Вось тут можна пабачыць, як віскоза, вось тут оно, бачыце як? Ага, гэта вось гэта яна, так? Так, чырвоная, а белая гэта воўна, а чырвоная гэта віскоза. Мгм. Вось можна такія рабіць розныя аддзелкі. Мгм. Вось ззаду яна таксама белая ёсць. Мгм. А Вось тут яшчэ такое. нешта ёсць? Яшчэ такое, ну падобнае, бо такія былі замовы, Мгм. яшчэ не аддамо, таму я да вас прывезла. Жёсць. А гэта можна пасціраць? Ну, з практычным. Канешне, гэта трэба сціраць, але Як? як? Зараз, але воўна, я вам кажу, яна мае такое свойства адталкваць ад сябе Ваду. і ваду і бруд. Мгм. То бок, ну, за сезон, можа, калі скончыўся зімовы сезон, знялі, можна пасціраць. А можна праветрыць, яно выветрываецца і пакласці далей на храненне, так, на захоўванне. Але калі трэба пасціраць, напрыклад, гэта белае, то трэба будзе пасціраць, то як любую рэч з воўны вы сцираеце, пранне ручное, Мгм. 30 градусаў вода і пральныя сродкі для воўны. Замачылі, яно палежала, ну, церці не трэба, так, Мгм. пакамякалі, Пожмякаць. выціснулі комам, у такой жа вадзе папаласкалі, выціснулі, расправілі, бо калі намачыць, яно можа расправіцца, можна туды пацянуць, сюды пацянуць. Яно набывае тую форму, якая вам патрэбна. Палатно з воўны. Валяная. Але можна што? Просто павесіць і хай павісіць? Пакласці, і можна у рушніку яго таксама. І яно амаль што будзе сухім. І трошку оно там паляжыць дзе-небудзь ці павісіць у вас. і Такі ўсё. нармальны халасцяцкі варыянт, правда, Іван? А калі пад дождж у гэтым... Калі зроблена добра, звалена, то будзе скатвацца. Даже ёсць такое, калі валяеш, пачынаеш выціскаць, і яны такія кропелькі, як слёзкі такія, як... Тады ўжо разумееш, што ўжо амаль што ўжо звалена. Таму яно пад дождж. Абутак робяць, абутак, які носяць на вуліцы, робяць нашы майстрыцы, і беларускія, я ведаю, майстрыцы, яны робяць абутак. Вельмі класны абутак, ён класна для ног, і нічога не прамыкае. 2 гадзіны можна хадзіць у дажджлівую пагоду, нічога з ім не будзе. А нашыя звычайныя вось гэты, ну, класічныя валёнкі, якія можна там так набыць Так. і ў крамах, і дзе-небудзь на рынок, на базар пайсці, на кірмаш. Яны таксама вось гэтым мокрым Так, яны таксама гэтым мокрым робяцца спосабам, но яны ў фабрычных умовах хутчэй за ўсё робяцца. Я не ведаю, ну і там адмысловыя ёсць, наверное, нейкія машыны, каб гэта было, ну, больш, бо аднымі рукамі гэта цяжка зрабіць. І мне здаецца, што на некаторых, не буду казаць, на некаторых фабрыках яны чымсьці іх можа прапітваюць, бо калісьці жанчыны куплялі гэтыя валёнкі і прасілі набіць на іх такія вось, ну, упрыгожванні, узоры такія. І вельмі ламаюцца іголкі, і такое зданнё, што там нешта яно прапітана, таму не магу казаць за тым. Это я знайшоў вясёлы такі аловачак. Так, это такі вясёлы аловачак. Зімовы варыянт, таксама сядзіш, рукі мерзнуць, оп, взяў, памесаў, яшчэ і рукі можна пагрэць. Так. А скажыце, Ольга Калацкая, калі, ну, я думаю, што вы ведаеце, калі гэтае вось майстэрства, такое мастацтва з'явілася на тэрыторыі Беларусі, ці мы можам казаць увогуле, што гэта нейкае агульнаславянскае мастацтва, ці гэта прынес хтосьці да нас, таму што, ну, я, напрыклад, раней не так бачу, ну, акрамя валёнкаў там і магерак там на старых фотаздымках, так, там тое, што нашы продкі на вопратцы, і ўсё. Я зразумела ваше пытанне. Я, канешне, не даследчык, не навуковец, але, канешне, мяне это цікавіла. І я паглядзела, што на тэрыторыі Беларусі першыя ўспаміны абваленне з 18 стагоддзя, і гэта мястэчка Дрыбін. То бок там быў нейкі пан, ён прывёз з сабой майстроў з Ніжагародскай і Смаленскай губерніі адтуль, і яны ўжо там пасяліліся, жылі, і, канешне, пайшлі навучаць сваіх там суседзей. І ў іх была так званае адыходнае майстэрства, адыходнае. Што гэта значыць? То бок яны зрабілі ўсе агародныя працы,
сабралі ўраджай, взялі з сабой нейкія прылады, якія ім патрэбны, каб рабіць вырабы ваўняныя, і пайшлі па вёскам, па мястэчкам, там где. І вось ён прыйшоў, і тады ж усе дзяржалі гэтых там, амаль што ўсе, так, селяне гэтых авец, у каго воўна ёсць, ён там стаў, яны яму замовілі там ці валёнкі, ці магеркі, ці капелюшы. Яны там зрабілі, падышлі к другому. І вось яны так хадзілі адыходніцкім гэтым промыслам, і даходзілі ажно і да Масквы, і да Санкт-Петербургу, а некаторыя, адзін быў, я дакладна ведаю, да Нью-Йорку даехаў. І ён там зарабляў неблагія грошы, бо ён мог тады на пачатку 19 стагоддзя дасылаць сваім родзішам на Дрыбеншчыну каля 200-300 рублёў, нешта вот такое. Вось. Яны... Ну, зараз добра было. Так. І ведаеце, яны даже, у іх такой быў свой язык. Катрушніцкі лемязень, вось. А для чаго? Ну, конечно, з грашамі ходзяць ад хаты да хаты, а благіх людзей заўсёды было, тады яшчэ больш. І каб не разумелі, аб чым яны гавораць, яны свой язык прыдумалі. Яны замянялі, перастаўлялі словы. Так. Вон, напрыклад, ласома. Салома была. Хаця я у дзяцінстве, можа, я таксама з сястрой казала ласома, можа, я не ведаю, можа, мяне тады была ўжо цяга, ці это мы чулі дзе-небудзь гэтую ласому. Гэта нейкая нарнія атрымліваецца. То прыстаўкі нейкія, там ку, там розныя такія. Ну, карацей, там каля 900 слоў, там, а мо і болей в гэтым словаре было ў катрушніцкім лемязіне. Ну, і зараз на Дрыбеншчыны, прабачце, наколькі мне вядома, зараз таксама майстэрні і майстры дрыбенскія шапавалы, іх так звалі, яны сваё рамяство аднаўляюць і працуюць там. Дрыбен гэта дзе? Магілёўская вобласць. Тут недалёка. Недалёка, амаль што, так, да нас тут блізка. Даехаць можна, галоўнае зразумець, што яны кажуць. Так, не, я думаю... За канспіратарскай гэтай мовай. Яны, можа, і кажуць на сучаснай мове размаўляць, але вы яшчэ пыталі назваць беларускім ці можна. Ну, увогуле, такое пытанне. Ну, калі зараз мы гэта робім Беларусі, то, канешне, гэта беларускае. Ну, можна сказаць, што і сусветнае ўвогуле. Гэта сусветнае ўвогуле. Канешне, зразумела, што мы ўсе ведалі з дзяцінства, што гэта пайшло з тых плямён, якія былі качавыя, так? Яны заўсёды... Першае з'явілася упамінанне аб валяных рэчах каля 8000 год таму. Калі там нападала дзесьці поўсць жывёлін, там па ей паходзілі, нейкі дыванік зрабіўся. І потым яны ўжо рабілі дываны, дыванікі і для сваіх шатроў, бо ён лёгкі. І калі пра той жа самы дождж вы казалі, яны ж у шатрах жывуць, ваўняных. І што ім дождж? Нічога. Не брызентавыя? Не брызентавыя, не. Бо яны добра-добра звалены. Яны так цікава яго валялі, яны там рассцілалі на гэтых такіх саломенных, не саломенных, прабачце, такія посцілкі, я не ведаю, забыла назву, як... Хмызняк які? Ну, типа такога нешта, так. І потым яго загортавалі і на конях каталі ўзад, уперад там, нешта яно такое называлі. Ось цікава там, карацей. Па-дзікаму, дзікія людзі. А вось тэрмін... Там мы тут зараз з белым працуем. Тэрмін службы вось такога матэрыяла, ён вялікі, таму што калі зрабіць, ну вось як вы кажаце, нейкае жыллё з гэтага, ну, нашчадкам не застанецца. Ну, канешне. Ну, нам і не трэба з яго рабіць жытло. Не, ну я жартую. Ну, сапраўды, наколькі гэта вось... Ну, валёнкі, напэўна, надоўга. У нас просто, вы ўжо зразумелі, у нас рэжысёр наш рыбалоў, такі, апантаны. Таму вось... Не буду распавядаць, аб чым ён спытаўся. Колькі тэрмін, вось, так, сапраўды, жыцця... Ну, я валёнкі не валяю, бо то, хто іх валяе, это подвиг, бо, каб вы разумелі, яшчэ вам, добра, тэрмін, а потым аб астатнім, што хацела сказаць. Тэрмін, ну, в залежнасці, конечно, вечнага нічога не бывае. Шалікі надоўга, дакладна. Шалікі, розныя паланціны, шапкі, некалькі гадоў, дакладна. Рукавіцы таксама, ну, мінімум гарантія год. Як носіш, калі там сумка
і можна, жанчына калі- носіць, калі то там можна і працерці. Датыкаецца да нечага. Так, зависит от таўшчыні, якая будзе таўшчыня таксама. Год, два, тры, інтэнсіўнасць носкі таксама трэба ўлічваць. Ну, тут, карацей, ёсць такія розныя тапці, калі іх насіць, яны добра зваленыя, калі іх насіць там, ну, кожны дзень. Ну, я ведаю, што мае 2 гады. Докладно будут носиться. Тут же подошва яка? Тут скураная, со скураная, так, так, скураная подошва. Можно и еще нашивать другие. Но... Іван там просто уже Не, у приглядзеў. мяне таксама Я скураная. глядзеў, што ён просто уже не першы раз уже так І гэта нават так да іх праглядаецца. Нейкі цуд на зіму, калі Так, скользка. ну, камізелька, я думаю, таксама яе можна будзе. Это камізелька? Гэта камізелька, так. Вау. Давайте разгарнем, де покажем, які цуд. Камізельку так само можна. Ну, не такі ж цуд, звикла камізелька. Цуд. Цуд, гэтага не Ведаеце- хапала Сержуку, каб пачынаць нашу праграму. Уже не першы Ведаеце, год. такія ёсць Вельмі майстры, прыгожая. такія робяць рэчы, там дакладныя цуды. Тут пачатак толькі цуду, можна сказаць. А наконт, што яшчэ хацела вам сказаць пра валёнкі, чаму не буду валяць валёнкі. Таму што, каб зрабіць, напрыклад, рукавіцы і ўсё, што мы робім акрамя шаліка, трэба, ну, шапку, аб'ёмную рэч, камізельку, трэба шаблон. То бок, калі шыеш, то трэба выкройка, а калі валяеш, то трэба шаблон. І шаблон, ён болей у некалькі разоў. Атрымліваецца, што воўна дае ўсадку 1,5-2 разы, у залежнасці, як ты раскладаеш, якой таўшчыні воўна, як ты валяеш, і што ў цябе ў качатку. Таму рукавіцы вось на руку, а шаблон вось такі на рукавіцу, напрыклад. Ну і адмыслова, калі гэта валёнак, то шаблон на валёнак, ну вось так, ад пола будзе. То бок, і гэты валёнак разлажыць, і ён таўсты, і павінен быць таўсты, добра звалены, і гэта добра фізічная праца. Нездарма так усё валёнкі лёгка. валялі мужчыны. Мужчыны. Да, мужчыны. Ну я так гляжу, што вы ўсё роўно пачалі ўжо. Это Валяць. валёнкі, это скончыла. Гэта ўжо не моя праца, гэта мой муж валяў. Гэта ўжо сямейная справа Так, стала. гэта ўжо амаль сямейнае. Гэта першыя сувенірныя былі валёнкі розныя там і са стужачкамі з беларускімі, з нашымі, розныя. Вось тыя, што вы трымаеце, гэта футбольны клуб «Нёман». Гэта колеры замова таксама была ад гарадзенскіх фанатаў, колеры футбольнага клуба. Так, гарадзенскага. Ну, будзем спадзявацца, што да такога не дойдзе, што Чтоб я- гарадзенскі Нёман будзе граць на футбольным полі ў Але у валёнках. перапынку, калі ім апрануць цёпленькія валёнкі, можа, яны хутчэй будуць граць і лепей. Яны будуць Тады не будзе адпачываць. пытання, хто там Батэці, Дынамо Брэсцкая, так будзе адразу Нёман і ўсё. Дык вам трэба зрабіць з них бутсы. Ну, можна і буцы, там будзем глядзець ужо. І ўсё, і можна гуляць нават у футбол таксама. Зараз сыфранем футбольныя каманды. А скажыце, калі ласка, вось, ну, на вашу думку, калі мы ўжо казалі, што высвятлялі беларускае, не беларускае, высветлілі, што гэта па ўсім свеце, але ці можна ўсё роўна вось праз дэкаратыўна-прыкладное мастацтва, ну, увогуле зразумела, а непасрэдна праз валенне вось данесці глыбіню вось гэтага нацыянальнага народнага? Можна, канешне. Канешне, яно ўсё роўна звязваецца гэта, таму што гэта звязваецца з прыродай, з экалогіяй. Яно, па мне, ўсё натуральнае, яно ўсё звязана з нашымі каранямі, з народам, бо гэта адтуль ідзе. Мы да гэтага вяртаемся, мы адмаўляемся ад сінтэтыкі, ад нешта, ад штучных рэчаў, а гэта натуральныя рэчы. І гэта цікава, і увогуле наконт воўны і валення тут няма. Во што вам, якое слово назовеце? Фотаздымачкі з'явіліся яшчэ. Ага, у нас вось і магерачка там была. Нема межаў, што можна рабіць толькі з воўны. Што толькі вы не карціны нават назовеце. можна І рабіць. карціны можна рабіць. Усё, што хочаце. Во што вам у галаву зараз прыйдзе? Назовіце што-небудзь, і я вам адкажу, можна гэта зрабіць? Паліто, напрыклад. Паліто, канешне, можна. І робіце Гэта паліто. таксама шалік такі, так? Таксама Такі это на шоўкі, празрысты. так, празрысты шалік. Так, Ой, это валошачка таксама якая, пакрашаны вось. шоўк і такія валошачкі,
Гэта жанчына задаволеная, гуджу. Жанчына задаволеная. У шапкі, так, і ў шаліку. А будзе фотаздымак жанчыны незадаволенай? Гэта калі яна, вось, калі ў яе не было гэты капялюшак і жаліка, яна была незадаволена. Таму што яна замерзала, а потым які яна чунічкі прыгожыя. Так, гэта чунічкі, это хатнія такія бутачак таксама. Ён павышэй, чым тапці звыклыя хатнія, ну і такія цёпленькія. Добра. Ну, валенне у нас зараз, а давайте все ж таки перервемся и поглядим, что в нашем городе отбывается. Так, поглядим афишу, а потом будем працягваць размову. З задавальненнем. 14 апреля белорусский театр «Лялька» представит сказку «Бука». Малыш-зайчонок капризничает и не разговаривает с другими куклами. Чтобы не сорвать спектакль, артисты продолжат играть, а тем временем во время веселой, поучительной и временами страшноватой игры зайчонок Бука поймет, что настоящих друзей нужно беречь и нельзя обижать. Начало спектакля в 11:00. Музей истории частного коллекционирования приглашает на интерактивную выставку Музея интересной науки «Галилей». Экспозиция поможет доказать, что наука может быть интересной и увлекательной. Все экспонаты можно и нужно трогать. На выставке экспериментальным путем можно будет узнать, какие предметы могут катиться вверх, а также увидеть магнитное поле и оптические иллюзии, запустить различные маятники, пострелять из большой воздушной пушки и многое другое. Выставка открыта с 10:00. Витебский районный историко-краеведческий музей приглашает на выставку репродукции картин Николая Рериха «Из древних чудесных камней сложите ступени грядущего». Картины автора украшают галереи по всему миру. Идеи и учения Рериха вдохновляют художников и зрителей и в наши дни. Выставка работает с 10:00. Национальный академический драматический театр имени Кубаколоса представляет мелодраму в 2 действиях «Мотылек-мотылек». Это немолодая, но еще красивая дама, легко порхавшая по жизни и привыкшая к роскоши. К концу жизни она живет одиноко. Каждый вечер она ждет гостей, но никто не приходит и телефон молчит. Но в один день происходит событие, которое заставит ее вспомнить о своем прошлом. Начало в 18:00. 15 апреля белорусский театр «Лялька» приглашает на спектакль для детей от 3 лет «Еще раз про красную шапочку». Добрые кукольники решают прогнать страшного волка из всем известной сказки, но сам гвоздь программы вряд ли на это согласится. Зрителям предстоит защитить бабушку и красную шапочку от расшалившегося серого волка. Начало спектакля в 11:00. Витебская областная филармония представляет мюзикл для детей «Золотой цыпленок». Маленький золотой цыпленок, который даже не подозревает о том, что такое быть злым, случайно принимает лисицу и волка за маму и папу. Безграничная вера малыша в добро и душевная теплота помогут ему перевоспитать новоиспеченных лесных родителей. Начало в 11:00. Витебский областной краеведческий музей приглашает на выставку детского творчества «Родина любимая моя». В экспозиции представлено около 500 индивидуальных и коллективных творческих работ, выполненных в различных техниках декоративно-прикладного искусства, таких как керамика, вытянанка, вышивка, батик, художественная обработка древесины и металла и многое другое. Представленные работы поражают оригинальностью идей и сочетанием традиционных приемов декоративно-прикладного искусства и современных тенденций. Выставка открыта с 10:00. Золотое кольцо Витебска-Двина представляет фотовыставку Александра Артемьева «Волшебный Витебск». В экспозицию вошло 49 фотографий нашего волшебного Витебска. Здесь и панорамные фото города, и городской пейзаж, городская зарисовка и портрет, жанровые сцены и художественный репортаж. Автор тонко чувствует природу города и мастерски передает различные его состояния. Зимний и солнечный, задумчиво-философский и таинственно-ночной, будничный и торжественно-праздничный. Выставка работает с 10:00. Вось такія цікавыя мерапрыемствы адбываюцца і адбудуцца ў нашым горадзе, а мы працягваем размову пра валенне. Дарэчы, мне вось цікава, я заўжды чуў, што валянне, а ад вас пачуў, што правільна слушна казаць валенне. Ну, я хожу на курсы «Мова на нова», такие самые модные. Ведаете такие курсы? У Городне. Ну и так само у некоторых других городах бываю на таких курсах со своим валеннем. Так, и у вас так само была у Витебску. И мне сказали валенне, а ніякое не валянне. Валенне ці качанне лес звук. валіць, напрыклад, а тут же валяеш. Валенне. Вось так мне сказали.
Яны больш Цікава. ведаюць, яны за Ну, мяне. гэта мы з табой тут, Сяржук, валяем. Не дурняў. будем казаць, каго Так. валяем. Таксама вось качанне гэтая з воўны справа, можна гэта казаць. валенне. Качанне. Качанне. О, качанне звон. Качанне з воўны, так. А добра, мы скончылі на тым, што па вопратку, так, пакуль глядзелі Так, фотаздымкі, што можна ўсё, што заўгодна. Вось усё, што заўгодна. Всё. І паліто можна. Можна, Спадніцу. канешне. Спадніцу можна і лёгкую летнюю зрабіць. Вось Іван паказвае так пінжак. Спіджак можна, ёсць. У нас у гародні ёсць Это жанчына, у вас якая ёсць, а у мужику... Івана няма. Ну. Вось такога няма. Калі Іван спытаецца, можа, яму і раскажу. А колькі па часе займае вось, ну, вырабіць, напрыклад, такую сур'ёзную рэч, там, ну, хаця я думаю, што і шалік таксама не так ось хутка робіцца. Але, ну, напрыклад, вось паліто, як мы казалі, ці сапраўды пінжак вось зрабіць. Ну, Калі замовіць у вас, сказаць, вось, Вольга, так хочацца, у няна вось такі лямцевы пінжачок, аж трымціць усё. Не, я пакуль што з піджакамі дакладна не займалася і паліто, но я ведаю, што гэта цяжка. У мяне камізэлькі, сукенкі, так, нейкія былі, так, гэта было. Гэта цяжка і гэта доўга. І першае, што сложна, што гэта большой памер трэба, каб раскласці гэта ўсё. То бок вы ўяўляеце, да, Іван, ён вялікі такі чалавек. Дзякуй вам. Вы першы, хто падкрэсліў гэта. І таму дзесьці такі памер стала трэба, каб быў, ну, 3x3 дакладна, можа, трэба, каб это ўсё раскласці. Ну, таксама тут трэба ўлічваць, ці будзе... Гэта трэба ў більярдную некуды ісці. Так, ці будзе рукаў шыўны, ці адразу цельнавалены рукаў будзе. Таксама трэба ўлічваць. Тут многа такіх рэчаў. А я правильно разумею, што вось гэтая ваша тэхналогія яна дазваляе зрабіць бясшоўныя рэчы? Так, камізэлька, вось яна бясшоўная. Вось, плечавых няма швоў і бакавых Маня, няма бясшоўна швоў. гэта модна? А вось я не ведаю. Ты пра гэта ты ведаеш усё, мне здаецца. Ну вось пра бясшоўнае я не ведаю. Бясшоўнае не ведаеш. Так, бесшоўнае дазваляе зрабіць без швоў. Ну, гэта не то, што можа модна, не модна, а гэта як так майстэрства такое, калі без швоў. А вось калі ўжо загаварылі мы пра моду, як вы лічыце, ці надоўга гэтая мода? Таму што, ну, зараз, напрыклад, падчас славянскага базару, так, вось гэтыя намёты, там, столікі, што людзі прыязджаюць, майстры і з Беларусі, і з Расіі, ну, адусюль, да, прыязджаюць майстры. І шмат, дарэчы, з кожным годам усё больш майстроў з вырабамі з воўны. Як вы лічыце, гэта мода, вось яна такая часовая, што новая, ці ўсё ж такі застануцца самыя моцныя, напрыклад? Мне здаецца, што гэта не часовае, бо наколькі я праз інтэрнэту гляжу, то першыя такія былі здымкі 8-й год, дзесьці так вось з'яўляліся. То бок гэта ўжо гадоў 10. Так, 2008 год. Гадоў 10 дакладна ўжо ў Беларусі працуюць жанчыны, майстрыцы. І так, усё болей і болей захапляе, але ж з'яўляюцца новыя тэхнікі, якіх раней не было. З'яўляюцца новыя матэрыялы, з'яўляюцца новыя рэчы, якія можна зрабіць. Там ввогуле і подыумныя ёсць і ўжо калекцыі, і такія цудоўныя, што ўвогуле ніколі не скажаш, што гэта зроблена з воўны. І мне здаецца, што гэта, ну, надоўга. Дакладна не на год, не 2, не на 5. Ну, калі ўжо 10 гадоў ёсць, так? Так, і яно ідзе да подыума. Ага. Так. То бок яно можа яшчэ і замацавацца, і ўжо будзе... Так. А вось як вы лічыце, глядзіце, зараз гэта такая ручная праца, так, унікальная, і калі яно ўжо ідзе на подыум, то яно ж можа стаць уже нейкім фабрычным. Ну, і потым, як пачнуць працаваць вось гэты камбінаты? Там дзесьці ў Інданезіі, так? Ну, можа, хто і прыдумае, як зрабіць, каб гэта было на поток паставіць, але, канешне, гэта будзе ўжо не ручная праца, гэта будзе не так цікава і не так, ну, прыгожа, я так думаю, бо калі штампуюць, то гэта, канешне, не прыгожа. Унікальнасць рэчы, што іх не зробіш. Вось яны на ўродзе так, да, па аднаму роблена, але ўсё роўна рознае.
Штампаваць, ну я не ведаю як, нешта я так даже як можна, ну стануць добра. Навучу я так, у мяне будзе 10 дзяўчын, якія будуць гэта рабіць. Я іх пастаўлю, і ўсё роўна кожная па-свойму раскладзе гэту воўну. Гэта возьме вось такім пуком пакладзе, а другая возьме вот так пакладзе. Так, і гэта будуць розныя рэчы. І яно не можна быць потокам. Не будзе, валенне не будзе на потокі. Глядзі, Іван, на потоку не будзе, але адразу думка пайшла, 10 дзяўчын навучу, я буду стаяць і рабіць. Не, ну навучыш, ім жа трэба, это ж праца, плаціць трэба. Таксама гэтым дзяўчынам. Ну, што можна на поток? Валёнкі, тапці, так, можна там, я бачу, прыязджаць. Тады ўжо не 10 дзяўчын, тады ўжо муж і 10 мужчын. Навошта мне? Не, все, не трэба. А якія-небудзь сучасныя матывы можна нанесці, вось, напрыклад, прынты нейкія рабіць, што сёння... Можна. Я бачыла, модна. ёсць уже і прынты нейкія так робяць. Можна з ужыткам фарбаў, таксама аздабляюць фарбамі, нешта, нейкія малюнкі наносяць так. Можна. Ну, фарба ж таксама гуашу не возьмеш же, тому што ўсё ж такі... Не, адмысловыя фарбы, конечно. канешне. Ну, акрылавыя, напрыклад, так? Ну, я так гэта не удакладняла, не буду хлусіць, таму, ну, бачыла, ёсць такое. Я ж кажу вам, што яно развіваецца, яно жыве, это валенне, і яно не можа застыць і застацца. А вы, на жаль, не прывезлі, але ведаю, што вы займаецеся яшчэ такім, як эка-прынт. Так, ёсць такое, крышачку адхілілася, гэта многія валяльшчыцы. Тут здымачку нема у нас, здаецца, да? Было некалькі там, гэта самыя першыя... вось, з'явіліся, ой, цудоўна. Ага, это самыя першыя працы мы былі. Карацей, такая тэхніка ёсць, эка і медыапрынт, прынтаванне, то бок фарбаванне такое. Вось гэта шалік, ён, вось гэта эка-прынт, лісце раскладаецца, і потым яно варыцца, і адбіткі свае лісце пакідае. Гэта натуральныя колеры. Лісце, выбачыце, сухое ці вось свеженькае тут? Лісце можна выкарыстоўваць і сухое, і свеженькае, але ў адмысловым растворе трэба, каб яно там пабыло. Гэта сакрэт. Гэта сакрэт. Але загугліць, я думаю, можна. Паспрабуйце. А ў інтэрнэце шмат таго, што можа адбіць у вас, не ведаю, гэты... Ну, адбіць гэтую вашу працу. Хтосьці можа паглядзець, навучыцца і рабіць сам. Ну, у сенсе, ну, глянуць там нейкі конечно. майстар-клас гэты і ўсё. Ну, вось я сяджу перад вамі. Можаце паглядзець на мяне. Ну, гэта ж не значыцца, што мы можам узяць і зрабіць самі гэта. Не, я не пра тое. Я пра тое, што як я навучылася. Вы ж мне не спыталіся, як я навучылася. А як вы навучыліся? Адкуль? Як жа вас занесла? Як жа мяне занесла? Так, вось якраз будзе гэта адказ на вашае пытанне. Зразумела, што ў дзяцінстве вы, ну, мне здаецца, амаль што ў дзяцінстве не марылі пра тое, што... Ну, так, пра валенне я не марыла. Ну, пра настаўніцу, напрыклад, марыла. Ну, і што з таго? Але ў дзяцінстве я таксама памятаю, я там уже і вязала нешта, і шыла, і ўвогуле я заўсёды, канешне, рукадзеллем нейкім займалася. А потым, калі я звольнілася з працы, і нешта стала думаць, інтэрнэт ужо быў, і што ж мне рабіць з нітак? У мяне было вельмі многа рэштак нітак. Я знайшла ў інтэрнэце нейкі Crazy Wool. Думаю, ой, нейка цікавая, паспрабавала, нешта мне такое смешнае атрымалось, і потым я так убачыла слово «валенне». Я туды пайшла, і як убачыла, ай, і мне такое патрэбна. Паляцела ў Менск, набыла воўны, кавалачак маленькі там, і нешта расклала, нешта ў мяне атрымалася, якая прыхажосць, надо рабіць. Ну і все, і я год па майстар-класам, якія былі ў інтэрнэце, гэта было амаль 5 год таму, нешта пачала рабіць. Канешне, метадам проб і памылак даходзіш да многага, але трэба было і таксама з кемсьці раіцца, і каб цябе нехта ўжо настаўляў. Я знайшла настаўніцу сабе ў Менску ўжо праз год. І таксама ездзіла ў яе, брала майстар-клас. Яна моя сяброўка. Ну, мы сябруем, бачыце, не перабіла я яе нічога, хаця яна даўно этым займалася. Так што... Бо канкурэнцыі вось няма такой, паміж?
Такой, не, ну, можа она здесь і ёсць, але з тымі майстрамі, з якімі я знаёма, у нас такой канкурэнцыі няма, бо кожны чымсьці займаецца. Адна майстрыца знаёмая займаецца абуткам, які на вуліцы, вулічным абуткам, вельмі добры абутак. Другая там займаецца вопраткай. Нехта там сукенкі валяе, нехта там шалікі, шапкі, нехта тапці. Бо гэта каждый майстер, нехта брошачки там валяе, там цудоўныя на каркасе, такія там мастацкія такія, ой, увогуле бездакорныя. А усім, ну, цяжкавата займацца. Нехта выбірае тое, што яму больш па душы, больш тое, што спадабаецца. Нехта валяе цацкі. Таму ну, яксьці так. Ну, да цацак у вас не ляжыць душа цацкі рабіць? Не, мне яны вельмі падабаюцца. Не дайшлі да гэтага яшчэ. Я спрабавала, но гэта мне не хапае вытрымкі. Мне хутчэй трэба. Это трэба уседлівасць нейкая? Так, это сядзець. Это такі нейкі крапатлівы вельмі працэс, так, крапатлівы. І мне так яны падабаюцца гэтыя цацкі. Я заўсёды, калі на якіх выставах, на якіх віжу ярмарках бываю, мне так падабаецца, гляжу, майстры для мяне это гераіні, гэтыя жанчыны. Но вы кажаце, што адна займаецца абуткам вулічным, другая ваша сяброўка займаецца вопраткай. У вас да чаго ляжыць душа больш за ўсё? Таму што мы глядзім, тут і абутак ёсць, і вопратка, і ўпрыгожванне. Ведаеце, я даже не магу адказаць, куды мяне павернем, бо мне падабаецца рабіць і шалікі, і шапкі, многа шапак я вельмі нарабіла жаночых, там ёсць шапачка у Івана, ўжо можна яе паказаць. А вось яна вельмі падобная на тую жанчыну, якую мы бачылі, не? На фотаздымках. Хочаш сказаць, што зараз яна незадаволеная ходзіць па гародні? Яны падобныя, но яны другія, так. Яны падобныя. Шапачкі, рукавіцы. Ну, і я не думала, што мяне пацягне ў тапці. І апошнім годам мяне нешта зацягнула ў тапці, у абутак у хатняй. І вельмі многа я пачала валяць хатняга абутка. То бок хтосьці займаецца вулічным, а вы такі чалавек дамашні, каб дома ўсім не? Хто дамашні? Хто дамашні? Зараз я ўжо ў Віцебску з гародні. Так, не падумаўшы. Значыцца, гэта мара такая, што можна прыехаць і ўжо дома ціхенька можна... Ну, мара дадому, канешне, так, уже хочацца вельмі дадому. Не, у мяне мара ёсць пра абутак вулічны, сабе. Не ведаю, ці буду я гэта рабіць, можа, на замову, ці камусьці, але сабе, я ўжо ведаю, мне вельмі хочацца сабе зрабіць. Можа, і зраблю. А вось адкажыце, калі ласка, вы, як майстар, які можа зрабіць нешта для сябе, вам прасцей зрабіць для сябе абутак ці пайсці ў краму і набыць? Я аб гэтым, ну, я ўжо разважала аб гэтым. Ну, а зараз для нас, калі ласка. Мяне так раз і злавілі. Год таму я ўжо дакладна была гатовая, што пайду і ў майстрыцы і буду купляць ты абутак. А зараз ужо думаю, можа, пройдзе нейкі час і я сабе нешта зраблю. Ну, не магу тут так адказаць. Валёнкі, дакладна, прасцей мне набыць. Я іх валяць не буду, калі мне спатрэбіцца. Але ў нас у гародні цёпла. А колькі рэчаў нават можа сыходзіць з вашага вось такога ручнога канвеера? У дзень, на тыдзень. Іван зноў абразіў, вось Вольга кажа, зноў абраз, ручны канвеер. Што ж такое? Не хацеў пакрыўдзіць. Але займалася. Гэта ж творчасць, гэта ж натхненне. Ведаеце, цяжка сказаць. Ну, напрыклад, рукавіцы, так, ужо натхненне. Хаця, таксама ходзіш і думаю, якія я хачу зрабіць рукавіцы. Ну, хутчэй мне зрабіць рукавіцы валяныя, чым звязаць іх. Это вось дакладна. Напрыклад, вы мне сёння... Зваляць хутчэй? Так. Вы мне сёння замовіце рукавіцы для жонкі, на заўтра я вам прынясу іх. То бок, па рукавіцам няма пытання. Тапці, канешне, цяжэй, бо
яны таўсцейшыя, і іх трэба больш уваліваць. Ну, і я такая не самаадданная, я не буду цэльны дзень 8 часоў ці 12 часоў працаваць і гэтыя тапці валяць. Яны мне надакучылі, я іх кінула, хай яны адпачываюць, і увогуле яны пасля таго, як адпачнуць, чамусьці яны хутчэй валяюцца. Ёсць такое, майстры гэта ведаюць. Трэба пакінуць, калі не звальваецца. І таму я магу і 3 дні іх валяць, а магу і пакласці, калі мне там захочацца, калі гэта не замова. То бок шалік таксама, хожу, магу дзень хадзіць і думаць, які я хочу там выкласці шалік, які я хочу яго зрабіць, а калісьці стала так, хоп, і зрабіла за паўдня той шалік і зрабіла. Там, ну, камізэльку крыху больш. Потым же і адпрацоўка, там нешта падшыць, нешта зрабіць, нешта аздобіць чымсьці. Ну, то бок, это такая праца, ну, я не магу так адказаць, што канвейер магу брошак нарабіць, так, валёнак магу, муж можа нарабіць. Маленечкіх такіх пакуль што, да. Такое. А так сказаць, што это ўсё-такі трэба настрой, ўсё роўна трэба настрой. А мне вось заўжды цікава, ці можна адразу у галаве прыдумаць сабе ці намаляваць малюнак, як гэта будзе выглядаць. У мяне просто такое адчуванне, што бярэцца гэтая воўна, па колерах, а там ужо што атрымалася, то атрымалася. Ну, я магу адказваць за сябе. Зноў абраза. Не, гэта не абраза. Бачыце. Я за сябе магу адказаць. Ёсць майстры, якія малююць. Ёсць майстры, якія былі, яны адукаваныя, у сэнсе, што яны, можа, якія-небудзь там швачкі былыя, там майстры, якія тэхнары, такія яны, можа, там што-небудзь разумець, як маляваць. Я не вельмі умею маляваць, кветачку магу намаляваць, там, ялінку якую-небудзь. Вось, яны, можа, малююць, яны там робяць якія-то наброскі, і потым робяць, і у іх, можа, атрымоўваецца. У мяне ўсё ў галаве. І дакладна вы сказалі. Стаю, подбираю колеры, вось так, вось з гэтых колераў я буду рабіць, а потым, ну, што атрымаецца, гэтую трапачку пакладу, там гэта, вось так. Ты кожны раз нечаканы такі вынік. Так, вынік, а з воўны ўвогуле вынік нечаканы. Ну, бачыце, якая яна такая пушыстая, да, такая прыгожая. Ты раскладаеш, она такая, вся такая прыгожая пушыстая. Потым намачыў я, паляпаў, яна ўвогуле там, ну, пушыстасці той не мае, яна ўжо по-другому выглядае. Ты бо глядзіце, калі прыходзіць чарговая незадаволеная жанчына, да, і замаўляе у вас, напрыклад, шалік, то вы як вось абмяркоўваеце? У якіх колерах, я так разумею? Першае, у якіх колерах, так. І якая форма. Ці гэта будзе там доўгі такі шалік, ці гэта будзе такі бактус, там, ці гэта яшчэ што-небудзь будзе, можа, яна захоча з дыркамі, з якімі дырчаты, ці яшчэ што. Вось гэта абмяркоўваем. А потым я магу ці 2, ці 3 даже зрабіць у такіх колерах, і яна выбірае. Ну, гэта я так па-багатаму. А мне вось цікава, мы ўсё амаль гадзіну размаўляем, і ўсё нешта жаночае. А мужчыны замаўляюць нешта? Ну, вось тыя ж рукавіцы. Вы сказалі, вось замовіце сёння рукавіцы для жонкі. Гэта добра, канешне. А для мужчыны вы зможаце рукавіцы, нешта? Замаўляюць мужчыны камізэльку, шалік? Так, мужчыны замаўляюць камізэльку. Ну, не ўсе мужчыны. Больш такі маладзёны, ну, як маладзёны, 30 год. Хіпстары такія, да? Ну, можа, такі. Як Іван, вось такі. Як Іван, так. Ты зараз мяне хіпстарам назваў. Мужчыны замаўляюць камізэлькі, мужчыны, так, рукавіцы для мужчын. І таксама тапці мужчынскія у нас, муж мне таксама дапамагаў рабіць мужчынскія тапці. Ну, і так у нас сынам мы парабілі на 45-43 памер тапці з выявамі нашых беларускіх арнаментаў таксама. Так, замаўляюць, што мужчынам можна? Шалікі. Шалікі можна розныя мужчынам таксама рабіць. І адным словом, вопратку. Спіджакі ты ж самы. Вы ведаеце, што я вось зараз загугліў, ёсць такое паняцце, як алергія на ваўняную вопратку. Так. А вось калі яна праходзіць увесь гэты працэс, ну, вось, усё тое, што вы робіце, верагоднасць таго, што у алергіка будзе нейкая рэакцыя, яна зніжаецца ці? Не, яна не зніжаецца. Алергія будзе. Все роўна. Все роўна будзе, так. Гэта воўна, яна застаецца воўнай. Але ёсць воўна, альпака. Загугліце так. У Чылі яна. Загугліце. Яна жыве. Я ведаю, як выглядае. Так. І яна кажуць, што яна гіпаалергенна. І лама таксама.
Так, і ну, з її так само особисто там, ну, треба валяєш. Ну, я малому валяла. Мені замовляли рукавиці для малого дитя, у якого алергія на вовну. Нема алергії на альпаку. Нема. Нема, так. Ну і тут у нас уже часу не так шмат засталося, на жаль. А Ольга, мені ось цікаво, ви казали, що зараз розвивається ось гэта мастацтво ў плыне такой, што шмат тэхнічных нейкіх магчымасцяў, так, нейкіх сакрэтаў. Вось у вас ёсць уже, вы сказали, што 5 год, так, займаецеся? Так, амаль ну, што. я думаю, што гэта не такі вялікі тэрмін. Гэта не вялікі, тым больш, што летом я амаль што гэтым не займаюсь. На пачатку толькі стаўлення шляху. Так. У вас уже ёсць нейкі свой такі тэхнічны сакрэт, якім вось вы можаце ганарыцца і сказаць, што гэта маё ўласнае ўжо, вось я ўжо прыдумала такое. Не, то, што я прыдумала такое, уже каб там ганарыцца, асабліва ў крузе валяючых нашых, не, яшчэ не буду нічым ганарыцца, але у мяне ёсць тыя сакрэты, якія я сама дайшла, якія не ўсе вам распавядуць. Я вам раскажу, як распавяду ўсё раскласці, зрабіць, але ёсць такія тонкасці, якія ты пазнаеш толькі калі гэта робіш. Многа-многа разоў робіш. Чаму гэтая воўна туды цягнецца, там, чаму атрымалась так, то бок тут сакрэтаў такіх вельмі шмат. І пакуль ты многа не наробіш гэтага, ты іх не зразумееш. І добрае валакно не атрымаеш такую добрую рэч. Ось. Ну што ж, нам застаецца толькі пазычыць вам здароўя, так, для вандровак тут па ўсёй Беларусі, каб прывозілі сваю прыгажосць, паказвалі. І, канешне ж, знайсці гэты вось нейкі тэхнічны сакрэцік, які не толькі для гонару, так, а ўвогуле для развіцця гэтага мастацтва, каб потым людзі маглі ім карыстацца і яшчэ больш дасканала і прыгожыя, прывабныя такія рэчы, і каб больш было задаволеных не толькі жанчын, але і мужчын увогуле, каб задаволеныя хадзілі, усміхаліся такі у прыгожых вось такіх шалікаў. Дзякуй, што прыехалі да нас, але не сыходзьце нікуды, зараз будзем глядзець разам з вамі нашага весельчака Александра Крынмана, у якога, на жаль, вось чаго-чаго, а я думаю, што вось такога шаліка ў яго няма. Я думаю, што гэта паправільна. Дзякуй вам. Кто-то мечтал стать космонавтом, кто-то до сих пор мечтает, а кто-то приходит и свою мечту пытается воплотить в реальность. Сегодня на рубрике «Кастинг» собралось немало талантливых людей, с которыми мы будем знакомиться, и я думаю, что ждать не стоит. Поехали! В моей жизни было, если, пожалуй, что не все, то уже многое. А именно, музыкальная школа, гимназия с эстетическим уклоном, театральная студия, модельное агентство, учеба в Белорусском государственном педагогическом университете имени Максима Танка на факультете эстетического образования по специальности музыкальное искусство, театральное искусство. Опыт работы музыкальным руководителем и руководителем детской театральной студии в дошкольном учреждении. Участие в различных конкурсах, в одном из которых я стала лучшей снегурочкой города Минска. Ну и, конечно, я ношу гордое звание жены и мамы. Мой стиль – это легкость, душевность и позитив. Попробуйте по-белорусски ответить на мой вопрос. Если вы попадаете к нам в команду, останется ли 22-й садик города Витебска без такой замечательной воспитательницы, как вы? Складана. На жаль. Вельмі складана. Не, гэта пытанне не складанае. Ну, думаю, что так. Ах, на жаль, на жаль. Понимаете, я мать двоих детишек, и пока они подрастали из своих штанишек, было сложно чем-то другим заниматься, чтобы при этом матерью остаться. Так что выбор пал на семью, и от ребят слышу «маму люблю». А закончу монолог я песней. Хорошо живет на свете Винни-Пух, оттого поет он эти песни вслух. И неважно, чем он занят, если он худеть не станет, а ведь он худеть не станет, если, конечно, вовремя не подкрепиться. Да, пум-парам-пум-пум-пум, пам-парам-пам-пам-пам-пам. И в завершении своего выступления ожидаю аплодисменты и на лицах небольшое изумление. Ваши аплодисменты. Скажите, пожалуйста, вот когда вы работали аниматором, какой самый интересный образ вы принимали? Самый запоминающийся костюм, образ из вашего опыта? Самый запоминающийся?
Джек Воробей, потому что я костюм сама делала парик, собственно, грим, и это было довольно Вы можете интересно. сейчас изобразить Джека Воробья на камеру? Тысячи чертей вам в глотку, господа! Я что-то не вижу здесь мою развеселую яхту. Я вам сейчас дам известное стихотворение Александра Сергеевича Пушкина. Вам нужно это стихотворение прочитать с эмоциями, которые я вам буду задавать. Просто будете читать стихотворение. Вот туда, на камеру, с выражением стихотворения «Я помню чудное мгновение». Я помню чудное мгновение. Передо мной явилась ты, Зевая. как мимолет, Зевая. как мимолетное видение, как гений чистый. Шепелявя. Томление, в томлении, в грусти. Шепелявя. Как это? Картавя, хорошо. Так, Ты можешь зачитать рэпом? Рэпом? В томлении, в груди безнадежи, в тревогах шумной суеты звучал недолго голос, нежели снились смелые черты. Шли годы, бурь, порыв, мятежи, рассеял прежние мечты. И я забыл будто бы твой ты голос. плачешь. Твои небесные черты, глуши во мраке, заточения, тянулись тихо дни мои. Очень громко крича. Без божества, без вдохновения, без слез, без жизни, без любви. Заигрывая с телезрителями. В душе надежд настало пробуждение. И вот Спасибо опять большое. явилась Спасибо, ты. Эдуард. Елизавета, вы собираетесь стать журналисткой? Да, хотелось бы. Что вас в этой сфере больше всего интересует, вот в журналистике? Что вы хотите делать после того, как закончите то учебное заведение, в которое вы пытаетесь поступить? Мне нравится эта сфера тем, что она совершенно разная. То есть ты развиваешься, узнаешь много чего нового. То есть необыденность. Вы видите себя в какой-то роли уже, примерно, на телевидении, либо на радио, либо вообще в журналистике? Что вы хотите в будущем? Я думала насчет ведущей. Давайте я вам сейчас дам новость. Это реальная новость, которая произошла в Витебске, в Витебской области. Попробуйте ее зачитать. В Витебской области медведь напал на жителя деревни Пушкина, который пытался его поцеловать. В ночь на 24 марта трое пьяных мужчин встретили зверя. Решили покормить его вареньем и погладить. Позже один из них захотел обнять и поцеловать лесного жителя и сфотографироваться с ним на память. Я ему говорю: «Мишка, Мишка». Он ко мне начал идти. Я к нему подошел, погладил его, решил поцеловать. Но Мишка это, видимо, не понравилось. И он решил укусить меня за лицо. Рассказал пострадавший. Сейчас потерпевший находится в больнице в областном центре. Ему ставят уколы против бешенства. Спасибо. Очень хорошо было. Мишка, Мишка, а он ко мне начал идти, я к нему. Вот это у вас было замечательно. Друзья, ну что же, наверняка вам уже кто-то очень сильно понравился, у вас уже определился любимчик, но это только начало. Продолжайте смотреть рубрику «Кастинг» в эфирах «Вечернего Витебска», и, возможно, вы выберете своего победителя, который станет работать у нас на телеканале. На сегодня все. Пока. Ну вось, зразумелі мы, у чым ты будзеш у наступным сезоне? Хадзіць зімой, летом, весной? Я разумею, что мы будем ходить вось дома, мы будем ходить вось у таких тэпцях прыгожых. Иван уже их проглядзеў, я думаю, что он уже никуда их не отпустит, уже ни в якую гародню застанутся яны ў Віцебску. Ну, что мы можем только тепла пожидать у любую абсолютно паравіну года, так, ці весна, гэта ці лето, ці зима, ці осень. Хай цёпла будзе на душы, шчасце, здароўя і каханне. І напрыканцы музычны номер ад глыбоцкага народнага тэатра фальклору Цярэшка. Цярэшка. Пакуль.